Добрый дзень, спадару рэдактару. Dzień dobry dzień. Умовіліся się на ten wywiad. Мы дамовіліся на гэта інтэрв'ю з вамі каля помніку Каперніку ў 6-ю гадавіну скрадзеных выбараў Беларусі. Чаму ў гэты дзень вы былі з беларусамі і чаму дагэтуль для вас Беларусь важная? Dla pana ciągle ważna. Wstyd odpowiadać na takie pytania. Pytanie jest, Аж сорамна адказваць на такія пытанні. Гэта пытанне шэрагу, чаму вы жывяце. Я прыйшоў туды, бо мяне пра гэта папрасілі беларускія сябры. І я думаю, што месца польскага дэмакрата ў гэты момант быць на баку беларускай дэмакратыі, беларускай незалежнасці. Таму я там быў і сказаў тое, што сказаў. Panie redaktorze, Спадару рэдактару, мы памятаем мільёны людзей 6 гадоў таму ў Беларусі на вуліцах. Цяпер сітуацыя зусім іншая. Краіна фактычна пад жалезную заслонаю. Рэпрэсіі не спыняюцца, краіна моцна наблізілася да Расіі, дасюль кіруе Лукашенка. Апазіцыя дэмакратычнай сілы тут у Польшчы, у Літве, у іншых краінах. Што мы зрабілі не так? Чаму нам не ўдалося давесці справу до канца? nie pani, z mojej strony byłoby arogancją Polaka. З майго боку было б нахабствам паляка казаць беларусам, што яны зрабілі не так. Тое, што яны зрабілі, уражвала ўвесь рэгіён, увесь свет. Беларусь паказала, што хоча жыць у дэмакратыі, здольная за гэта пастаяць, без гвалту, без шыбеніцаў. Мірную дэманстрацыі. Гэта было цудоўна. На мою думку, тое, што адбылося 6 гадоў таму, змяніла Беларусь. І гэта застанецца назаўжды як светлая старонка традыцыі беларускага шляху да свабоды, чаго я ім і зычу. bardzo byśmy chcieli, ja chciałabym zobaczyć, i pewnie też pan. Мы б вельмі хацелі. Я б хацела ўбачыць, мабыць, і вы таксама Беларусь, мою краіну, маю бацькаўшчыну вольнай. Але маем пакуль тое, што маем. І выглядае гэта не надта аптымістычна, шчыра кажучы. Ja pani powiem, ja jestem z tego pokolenia, Я вам скажу, я з таго пакалення, якое памятае Польшу, скутую страхам, фальшам, гвалтам, рэпрэсіямі. Калі найлепшыя мае калегі сядзелі ў турме, здавалася, няма надзеі. Надзея ёсць заўсёды. Ніхто не вечны. Лукашенко таксама не вечны. І Пуцін не вечны. Вядома, сітуацыя ў Беларусі асаблівая, бо яна гэтак прывязаная да пуцінскай Расіі, што суверэнныя змены там малаімаверныя. Але беларусы, якія дапамагаюць вольнай Беларусі за мяжою, знак таго, што Беларусь жыве, і таму абавязак дэмакратаў ува ўсім свеце падтрымліваць беларускую дэмакратыю ў выгнанні і дапамагаць беларусам расказваць сабе сваю ўласную гісторыю. Бо гэта застанецца. Польша 123 гады не было на мапе, але Польша жыла, часта ў эміграцыі. Нашыя найвялікшыя мастакі, якія будавалі польскую культуру, польскую свядомасць, як Шопен, Міцкевіч, Славацкі, Норвід, тварылі за мяжой і там публікавалі свае творы. І вельмі цікаўлюся беларускую культуру. Беларусь мае сваю нобелеўскую лаўрэатку. Беларусь мае сваіх выдатных творцаў. ja osobiście miałem szczęście Я асабіста меў шчасце пазнаёміцца з беларускім пісьменнікам Васілём Быкавым, калі быў у Менску. У Польшчы пазнаёміўся з беларускім пісьменнікам з Польшы. Гэта Сакрат Яновіч, выдатны пісьменнік. Карацей кажучы, я перакананы, што мы, палякі, у беларусаў можам шмат чаму навучыцца. А яшчэ мы можам падзяліцца ведамі пра тое, як перажыць сітуацыю трагічную, цяжкую, смуту. Гэта ж такая смута, расейская, беларуская. Тут шмат залежыць ад Украіны, таму сёння я люблю паўтараць: слава Украіне, героям слава! Украіна паказала, як абараняцца, а абавязак еўрапейскай дэмакраты падтрымліваць Украіну. Гэтым шляхам мы дапамагаем і Беларусі. Я перакананы, шанец Беларусі ў захаванні сваёй культуры, яе развіцці, а з часам сітуацыя будзе змяняцца. Бо Лукашенко, як я кажу, не вечны. Сталін не быў вечны, Гітлер не быў вечны, Лукашенко таксама не вечны. Nie jest wieczny nikt. Ніхто не вечны, тым не менш Лукашенко пры ўладзе ўжо больш за 30 гадоў. І гэта значыць, што яго на канец можа быць даволі хуткім. На гэта трэба разлічваць. Ale oprócz tego, że liczymy na to, że Але акрамя разліку, што Лукашенко сыдзе, што яшчэ мы можам зрабіць? Вы кажаце, палякі могуць падзяліцца досведам салідарнасці, але і досведам круглага стала. Я ведаю, што не так даўно вы сустракаліся са спадаром Латушкам і абмяркоўвалі перспектывы круглага стала для Беларусі. perspektywy okrągłego stołu dla Białorusi. Wiemy, że jakby taka karta jest na stole. Мы ведаем, што такая карта ёсць на стале з боку дэмакратычных сілаў Беларусі. Але Лукашенко гэтага не хоча. nie na dzisiaj. Nie chcę, oczywiście, że nie chcę, to jest jasne, ale
Не, на сёння ён не хоча, вядома, што не хоча. Гэта зразумела. Але нашы генералы і сакратары таксама гэтага не хацелі, пакуль не надышоў момант, калі яны захацелі. Мы спачатку ваеннага стану паўтаралі, што гатовыя да перамоваў, да размоваў, але не да капітуляцыі. І надышоў такі момант, калі адкрыўся шанец на круглы стол. Okrągłego stołu. To nie jest moment łatwy, on trudny. Гэта момант нялёгкі, а цяжкі, бо пасля ўсяго, калі мы ведаем, што адбываецца ў беларускіх турмах, цяжка будзе гэтым вязням размаўляць са сваімі наглядальнікамі. Але будзе такі момант, калі гэта будзе патрэбна. Як вы думаеце, што можа прадвызначыць такі момант у гэтым геапалітычным, вельмі цяжкім моманце нашай Przede гісторыі? wszystkim Rosjan. To, co było szansą polską w 1989 roku, Перш за ўсё Расія, тое, што было шансам Польшы ў 1989 годзе, гэта факт, што пачаліся перабудова, галоснасць і Гарбачоў. І Гарбачоў сказаў: «Я не буду збройна ўмешвацца, калі вы захочаце рэфармавацца». І ён стрымаў слова, не зрабіў гэтага. Дык вось, Пуцін такіх заяваў не робіць. На мою думку, калі б не палітыка Пуціна, 6 гадоў таму Лукашенка страціў бы ўладу. Ён яе ўтрымаў дзякуючы таму, што меў падтрыманне Пуціна. Пуцін, я думаю, не любіць Лукашэнкі, але ён яму наканаваны, бо баіцца, што калі выме гэты элемент з канструкцыі, то яна можа пачаць хістацца. Але мяркую, што і Лукашенка не любіць Пуціна. Па сутнасці ён марыць, што будзе на ягоным месцы, што ў аб'яднанай Беларусі і Расіі менавіта ён будзе прэзідэнтам. Pan mówi o tym, Вы казалі, że што Пуцін Putin вучыўся ў Лукашэнкі. Плагіятар. Плагіятар. А цяпер вы кажаце, што Трамп пуцінізуе Амерыку. Trump putynizuje Amerykę. На жаль, так. Czy teraz doświadczamy Мы takiego... цяпер перажываем своеасаблівы экспарт гэтых квазіаўтарытарных сістэмаў так далёка на захад. О боже, вы ставіце мне страшнае пытанне. Я б на іншае хацеў адказваць. Вядома, тое, што робіць Трамп, адны кажуць, пуцінізуе, як кажу я, іншыя кажуць, абранізуе на вугорскі лад. Апошнім часам, што ён прыдумаў, ён штодня нечым агаломшвае. Напрыклад, што далучыць Хурмузскую пратоку да Злучаных Штатаў. Гэта нагадвае мне анекдот пра дыскусію ў ізраільскім урадзе, калі Нетаньягу кажа: «У мяне геніяльная ідэя, абвесцім вайну Злучаным Штатам. Яны нас на наступны ж дзень перамогуць, далучаць і будзем мы жыць як сыр у масле». На што адзін з крытыкаў радыкалаў кажа: «Бібі, а што будзе, калі мы пераможам?» no więc właśnie, to jest Ну дык вось, тое, што вытварае Пуцін, менш важнае за тое, што робіць Трамп. Тое, што вытварае Трамп, гэта ўвогуле нечувана і мне, польскаму назіральніку, незразумела. Нас заўсёды вінавацілі, маўляў, вы ланцуговыя сабакі амерыканскага імперыялізму. Можна сказаць, што калі хтосьці так думаў, то Трамп нас ад гэтага вылечыў. Цяпер мы ведаем, што мусім яго баяцца, мусім быць асцярожнейшымі і чакаць, пакуль ён аддасць уладу. Пакуль ён будзе кіраваць у Вашынгтоне, нічога добрага для нашага рэгіёну з гэтага не выйдзе. Łukaszenko jest bardzo zależny od Putina. Tym niemniej Białoruś jeszcze jest na mapie jako kraj niepodległy. Лукашенко вельмі залежны ад Пуціна. Тым не менш, Беларусь усё яшчэ ёсць на мапе як незалежная краіна. І мы ведаем цяпер шмат, што адбываецца ў справе пабудовы новай архітэктуры бяспекі ў Еўропе і ўвогуле ў свеце. А калі будзе новая Ялта, што мы як беларусы можам зрабіць, каб Беларусь сапраўды засталася незалежнаю краінаю на мапе свету, а не была аддадзеная як умова для Расіі. Dla Rosji. No boję się, że poza mówieniem prawdy Баюся, акрамя таго, каб казаць праўду, сёння беларускія дэмакраты мала што могуць зрабіць. Гэта вельмі цяжкая сітуацыя, трэба перачакаць, ператрываць. Польскія гісторыкі кажуць, што найвялікшую памылку польскіх палітыкаў падчас падзелу Рэчы Паспалітай было тое, што яны рабілі паўстанні пры Кацярыне Вялікай. Трэба было яе ператрываць, бо з ейным сынам, царом Паўлам, была ўжо іншая размова. Таму, на мою думку, у гэты момант, пасля таго, што зрабіў Лукашенка, проста запалохаў, стэрарызаваў Беларусь. Няма нічога іншага, як пачакаць іншай кан'юнктуры. myśmy to w Polsce mieli właśnie Мы ў Польшы, калі прыйшоў ваенны стан, таксама мелі такі момант. Палякі – народ запальчывы, і былі ідэі абараняцца, ды на сілу адказваць сілою. На шчасце, нашыя лідары падпольнай салідарнасці, як Збышак Буяк ці Владыслаў Фрасенюк, стрымлівалі гэта і тлумачылі: не, сілай адказваць мы не будзем. Ператрываем і ператрывалі. Прыйшла лепшая кан'юнктура, і мы гэтую новую кан'юнктуру выкарысталі. Гэта шанец для Беларусі, акрамя гэтага працягваць дзейнасць у выгнанні.
Robi to Гэта робіць Святлана Ціханаўская і шмат хто з дэмакратычнага руху. Вось і слушна. Але таксама адчуваць словы крытыкі. Гляньце, яны нічога не дасягнулі за гэтыя 6 гадоў. Хто можа выйграць, калі б не было зараз Святланы Ціханаўскай, якая рэпрэзентуе галасы Ніхто. вольных беларусаў? Kto by wygrał od tego? Tylko Putin. Толькі Пуцін і Лукашенка, вядома, ніхто больш. A jaka powinna być polska polityka w stosunku do Białorusi teraz? А якой павінна быць польская палітыка адносна Беларусі цяпер? Бо я заўважыла, што беларускае міністэрства замежных справаў спрабуе навязаць свой наратыў, кажучы: гляньце, мы працягваем руку палякам. Пачобута вызвалілі. Вызвалілі Анджэя Пачобута, але з другога боку хочуць выгнаць 11 каталіцкіх святароў з магілёўскай парафіі. Ale zamknęli po to, żeby ich móc. Але зноў для таго, каб іх абмяняць. Гэта традыцыйная стратэгія ўсіх дыктатураў. Каб вызваляць, то трэба спачатку саджаць. Ich jeszcze nie zamknęli, tylko mówią, że Іх яшчэ не пасадзілі, толькі кажуць, маўляў, выганяць бы іх польскае грамадзянства. Што мусіць зрабіць Польшча цяпер? Бо, напрыклад, пазіцыя міністра Сікорскага палягае ў тым, што ў Беларусі змены немагчымыя, пакуль не будзе змену ў Расіі. Вы з гэтым згодныя? Бо мне асабіста з гэтым цяжка пагадзіцца. Цяжка, але гэта праўда. Калі б Сікорскі казаў штосьці іншае, я палічыў бы, што ён займаецца палітычнай фантастыкай. Абавязак палітыка, па-першае, эфектыўнасць, па-другое, ён не можа хлусіць. Сапраўды, пакуль не зрушыцца ў Расіі. Але тое самае было з Польшаю. Калі б не Гарбачоў, салідарнасць тут нічога б не дамаглася. Змены ў Расіі былі патрэбныя, толькі мы не адразу зразумелі, што яны адбываюцца. Што зрабіў Берыя пасля смерці Сталіна, калі дабраўся да ўлады? Першае, што ён зрабіў, абвясціў амністыю. Калі сыдзе Пуцін, першае, што зробіць ягоны пераемнік, скончыць вайну, бо гэтую вайну Расія прайграе. Калі ўсемагутная Расія 5 гадоў не можа даць рады ўкраіне, гэта значыць, што яна прайграе гэтую вайну, і тады будуць новыя карты на стале. Я зычу беларусам усяго найлепшага. Вядома, Беларусь, на маё перакананне, хоць я і не эксперт, ніколі не будзе франтальна такой антырасійскай, як Украіна, бо яе не забіваюць. Але яна хоча быць незалежнай і мець добрыя суседскія дачыненні таксама з дэмакратычнай Расіяй. На мою думку, для гэтага ёсць велізарны шанец, калі ў Расіі пераможа мірная опцыя, а ў Беларусі дэмакратычная. chciałoby się w to Хацелася б у гэта верыць, але мне асабіста здаецца, што хутчэй змены магчымыя ў Беларусі, калі Расія трохі аслабне, чым сапраўды, што змены з'явяцца ў самой Расіі. Ja się z panią zgadzam, tylko jak te zmiany w Białorusi miałyby wyglądać? Я з вами згодны, толькі як гэтыя змены ў Беларусі мелі б выглядаць. Лукашенка на хвіліну будзе ліберальным царом, будзе казаць, што ён больш вегетарыянскі, чым быў. Але гэта ўсё няпраўда. Лукашенка гэта бандыт пры ўладзе. Нельга верыць ніводнаму ягонаму слову. Калі з ім рукаецеся, мусіш потым пералічыць пальцы. Гэта праўда, але ён усё яшчэ спрабуе дурыць палітыкаў і спрабуе валодаць ініцыятывай. Skuteczny jest dlatego, І ён эфектыўны, бо заўсёды можна кагосьці вызваліць. У Польшы была эйфарыя, калі вызвалілі Анджэя Пачобута. І слушна, ён вельмі шмат перанёс. Спадзяюся, ён больш не будзе пакутваць. Тым не менш, фактам ёсць тое, што верыць Лукашэнку ні ў чым нельга. Можна рабіць з ім палітыку, але трэба ведаць, што размаўляеш з хлусам і бандытам. Дзякуй вам за Dziękuję размову. bardzo.